Что ж гэта сёння робіцца? Ой, сябры, вы ўжо тут? Ой, прывітанне. Толькі не гаварыце нікому, калі ласка, што я ўжо тут. Ой, здаецца, хтосьці ідзе. Ой, хаваюся. Добрый вечер, дзяўчынкі, хлопчыкі. Армаў, а што, нікога яшчэ няма? Дзіўныя справы. Ну нічога, мы з вами не засумуем. Давайте вечернюю гімнастыку рабіць. Пачынаем практыкаванне. Ой. Будьте здоровыя, сябры, спадзяюся, вы не прастудзіліся? Армаў, вы не чхалі? А хто тады? Ой, гэта хто са мной жартуе? А ну выходь сам, жартаўнік, а то я тебе зараз за вуха з тваёй схованкі выцягну. Ой, не трэба мяне за вушы цягнуць. Ой, добрый вечар, Рыся. О, Буслік, ты, прывітанне. А што ты рабіў пад сталом? Хаваўся. Ад каго? Ад усіх. І ад мяне таксама. Але чаму? А ты што, не збірайся лавіць мяне за хвост? Армаў, ну і пытанне ў цябе, Буслік. Навошта мне твой хвост? У мяне свой ёсць. Ой, Рыся, шчыра кажучы, я і сам нічога не разумею. Але сёння са мной адбылася вельмі непрыемная гісторыя. Ого, расказвай хутчэй. Я ўвечары выйшаў на дзіцячую пляцоўку пагушкацца на арэлях. І што тут дзіўнага? Зараз будзе. Да мяне падышоў маленькі хлопчык і сказаў: «Я Артём, а ты хто?» Да хлопчык проста хацеў з табой пазнаёміцца, Армаў. І я так вырашыў. Адказаў, што я Буслік. Ну і што было потым? Хлопчык спытаўся: «Ты тая самая птушка?» А я не ведаю, якая тая самая, але адказаў: «Так». Всё правильно, ты ж птушка. Ну, а хлопчык такі: «Ты мне і патрэбны. Можа, я злаўлю цябе за хвост?» А ёечкі, і злавіў. Не, я напалохаўся і пабег. А хлопчык штосьці пракрычаў сваім сябрам. Яны ўсе разам за мной пагналіся. Ой, я ледзь уцёк і ад страху пад стол схаваўся. О, бедны Буслік. Рыся, што я зрабіў гэтаму хлопчыку? Я з ім дагэтуль ніколі не сустракаўся. Не ведаю, але больш палохаць цябе не дам. Пойдзем у двор, пакажаш, хто за табой ганяўся. Я з ім разбяруся. Не, Рыся, дзякуй, але не трэба. Я лепш некалькі дзён у двор не пайду. Можа, хлопчык забудзецца на мяне і мой хвост. Буслік, Армаў, гэта не варыянт. Чаму ты павінен ад нейкага крыўдзіцеля хавацца? А ну пайшлі. Чеша, вы собраліся куды? Ой, добрый вечер, косачка. Прывітанне, Армаў. Добрый вечер усім. Дык куды вы собраліся ў такі позні час? Нам трэба тэрмінова разабрацца з крыўдзіцелем Бусліка. Ого, Буслік, хто цябе пакрыўдзіў? Хлопчык у двары. Ён хацеў злавіць мяне за хвост. А потым паклікаў сяброў, і яны разам за Буслікам пагналіся. Ну і справы. Коска, пойдзем з намі ў двор. Растлумачым гэтаму хлопчыку, што нашых сяброў нельга за хвасты лавіць. Пачакайце, сябры, давайте спачатку тут паспрабуем разабрацца, што адбылося. А што тут разбірацца? Хлопчык спытаўся, ці не птушка я. А потым сабраўся схапіць Бусліка за хвост, Армаў. О, Буслік, а ў што ты быў апрануты? Ну, якая розніца? Зараз растлумачу, спачатку адкажы на маё пытанне. Ну, я быў у сіняй куртачцы і сіняй кепцы, і вось у гэтым шаліку. Мне проста апошні час вельмі падабаецца сіні колер. Так, здаецца, я ўсё зразумела. Што ты зразумела, Армаў? Хлопчык вырашыў, Буслік, што ты прынясеш яму ўдачу.
Я? Удачу? Думаю, маленький прочитаў пра сінюю птушку удачы. А такая птушка існуе? Ёсць легенда пра птушку нябеснага колеру. У даўніну людзі верылі, што яна прынясе ўдачу таму, хто яе зловіць, ці выцягне пяро з яе хваста. І хлопчик вырашыў, што я тая самая птушка з легенды? Ну ты ж быў апрануты ва ўсё сіняе. Ой, ніколі больш не апрану нічога гэтага колеру. Румаў, гэтага яшчэ не хапала. Чаму ты павінен адмовіцца ад свайго любімага колеру? Сапраўды, навошта адмаўляцца? А што рабіць? Буслік, проста не трэба было ўцякаць ад хлопчыка. Ага, а калі б ён злавіў бусліка за хвост? Ты не злавіў бы. Проста трэба было спытацца, навошта яму спатрэбіўся твой хвост, а ты пачаў уцякаць, а ён даганяць. Значыць, хлопчику трэба было растлумачыць, што я не чароўная птушка з легенды, а буслік з калыханкі. Менавіта, маленькі. Хлопчык жа быў ветлівы і не злы, так? Ну, а сапраўды, ён не паказаўся мне злым. Проста ўсім людзям, і дарослым, і маленькім хочацца верыць у цуды. Румаў, сапраўды, хтосьці разлічвае злавіць залатую рыбку, хтосьці знайсці чароўную лямпу. А хтосьці схапіць за хвост сінюю птушку, якая прыносіць удачу. Так што, Буслік, калі ты яшчэ раз сустрэнеш гэтага хлопчыка, не бяжы ад яго, а растлумач, хто ты. Румаў, буслік, а можа ты і прыносіш удачу, калі пацягнуць цябе за хвост? Ой, не трэба! Да я пажартавала, буслік, не палохайся. Ай, Коска, а ты прачытаеш нам легенду пра сінюю птушку? Абавязкова, але ўжо не сёння, бо зараз час глядзець цікавы мультфільм. Вау, давайте глядзець. А зараз, сябры, час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя кодрачкі. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных, казачных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.